Насычаны рэпрэсіямі дзень распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю спадарства і запрашаю на аб'ектыў. Затрыманне, ператрусы ў кватэрах, канфіскацыя тэхнікі. Улады робяць все магчымае, каб паказаць сваю моц, паказаць сілу, распраўляцца з любымі арганізацыямі, з любымі структурамі, з любымі людзьмі. Такога ціску і пераследу журналістаў яшчэ не было. Уладам Беларусі санкцыі, народу падтрыманне. Санкции – это ответ на грубое и жестокое насилие против белорусов со стороны режима. Уход Лукашенко равно прекращение санкций. Сенат США ухваліў акт аб дэмакратыі ў Беларусі. Дзяцей навучаць дзяржаву любіць. Дзеці вельмі моцна загружаныя. Не хапае часу нават на тыя прадметы, якія ёсць. У школах з'явяцца кіраўнікі вайскова-патрыятычнага выхавання. Беспрэцэдэнтная атака на журналісцкую супольнасць. Затрымалі старшыню прэс-клубу Юлію Слуцкую і праграмную дырэктарку Аллу Шарко. Сілавікі праводзяць ператрусы ў офісе гэтай арганізацыі ды кватэрах яе працаўнікоў. Вобшукі адбыліся і ў іншых работнікаў незалежных медыяў у сталіцы ды рэгіёнах. Падрабязней Юлія Лабанова. Журналісты і не толькі ведаюць прэс-клуб «Беларусь» як пляцоўку, дзе праходзяць дыскусіі на грамадска важныя тэмы, трэнінгі і майстар-класы па журналістыцы. Яшчэ прэс-клуб маніторыў працу медыяў. Аднак сёння вывучалі дзейнасць ужо самой арганізацыі. Першую затрымалі заснавальніцу і старшыню прэс-клуб «Беларусь» Юлію Слуцкую проста ў аэрапорце па прыбыцці ў Менск. Прождала ее там около 40 минут, часа. Вот, она не вышла. Потом приехали, как выяснилось, ее повезли домой, дома провели обыск. Человек 10 в штатском. Подогнали потом бус и увезли ее, как мне сказали, в ДФР. У дэпартамент фінансавых расследаванняў для паказанняў забралі і іншых кіраўнікоў прэс-клубу. Ужо пазней камітэт дзяржкантролю згадаў, што арганізацыю правяраюць на падаткі і грошы, атрыманыя з-за мяжы. Аднак найперш завіталі ў памяшканні, дзе медыйнае аб'яднанне арандуе офіс. Гэта завод «Гарызонт». Прыйшлі дадому з ператрусамі да менеджераў Сергея Якупова і Сергея Альшэўскага. У апошняга, паводле сваякоў, забралі карткі і працоўны ноутбук. А ў кватэры праграмнай дырэктаркі прэс-клубу Аллы Шарко выламвалі дзверы. Паведаміць пра здарэнне яна паспела ў Беларускую асацыяцыю журналістаў. Улады вельмі рэзка рэагуюць, калі нейкая арганізацыя становіцца паспяховай, калі яна пачынае публічную кампанію, калі яна пачынае такія спецпраекты, як прэса пад прэсам, якую робіць прэс-клуб апошнія некалькі месяцаў. Сапраўдная прычына, канешне ж, у гэтым націснуць на арганізацыю грамадскага сектара і, магчыма, паказаць захаду адказ на заходнія санкцыі. На якой падставе праводзілі аператыўныя дзеянні, працаўнікі праваахоўных органаў не патлумачылі. Паводле месца жыхарства Аллы Шарко праз 10 хвілінаў пасля сігналу прыехаў адвакат Сергей Зікрацкі. Аднак увайсці ў кватэру не ўдалося. Яго папросту выставілі, не даўшы тлумачэнняў. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Находите здесь. Я не знаю, что там происходит, мне только известно, что там происходят некие следственные действия. Я могу предположить, что наверняка это обыск, но точно мне неизвестно. Мне также неизвестно в отношении кого эти следственные действия проходят, потому что, насколько я понимаю, там как минимум 2 совершеннолетних человека. Тлумачэнняў не атрымалі і журналісты, якія прыехалі на месца падзеяў. Намеснік галоўнага рэдактара выдання «Наша Ніва» Андрэй Скурко, журналістка онлайнера Тацяна Шукевіч, журналіст медыязоны Антон Мардзіловіч, затрыманая ля дому, дзе жыве Алла Шарко. Усіх нібыта для правярання дакументаў адвезлі ў РУС Маскоўскага району сталіцы, аднак пазней адпусцілі. Юлія Лабанова, Белсат. Агулам 400 дзён за кратамі, больш за 60 тысячаў рублёў штрафаў, раненні і калецтва. Усё гэта напаткала сёлета журналістаў Белсату. Сёння чарговы буйны штраф і ператрусы ў кватэрах віцебскіх белсатаўцаў. Перажываем мы, іхныя сем'і, дзеткі. Сярод гэтага асабліва важныя для нас моманты вызвалення з-за кратаў нашых калег. Сюжэт Эльшада Акберова.
15 дзён у ізалятары ў Барановічах Іван Куракевіч правёў за тое, што асвятляў марш пенсіянераў у Мінску. Хоць асудзілі яго за нібыта ўдзел у несанкцыянаванай акцыі, пра ўмовы ўтрымання калега распавёў адразу пасля вызвалення. У нас поставили в камеру, где было 14 человек, и она была гнилая. Там текла вода по стене, это подвал такие. И было все у плесени, все стены у плесени. Я когда просинался, у меня снизу с матраса, и он был мокрый. И он, конденсат там был такой. Там, худше за все, и захворели. Бо там поветра не было, отдышаться не было як. Было зимно и так, и так. Пасля нас перавялі ў камеру паменей. У гэты ж дзень у паставах асудзілі іншага нашага калегу. За сюжэт пра вёску Дразды суддзя Наталя Максімовіч аштрафавала журналіста з метра Лупача на 47 базавых велічыняў. Гэта найбольшы штраф, які ён атрымліваў у судах – 1269 рублёў. Сказаў адзін чалавек, што зараз не да законаў, таму суд і прыняў такое рашэнне. Ну, на мой погляд, здаецца, што суды у нас хіба засталіся адным з нямногіх такіх галін, якія працуюць з прыбыткам, прыносяць прыбытак дзяржавы, бо астатняя эканоміка і сельская гаспадарка, відаць, ужо гэта не прыносяць. Цяпер за кратамі ў Жодзіне застаюцца дзве журналісткі Белсату – Кацярына Андреева і Дар'я Чульцова. Іх вінавацяць у арганізацыі ды рыхтаванні дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Сёлета журналісты Белсату правялі за кратамі агулам больш за 400 дзён. Эльшат Акберов, Белсат. Сенат ЗША ухваліў акт аб дэмакратыі і правах чалавека ў Беларусі. Гэта вялікі пакет заканадаўчых дакументаў, які пашырае паўнамоцтвы прэзідэнта Злучаных Штатаў у справе ўвядзення новых санкцыяў супраць уладаў Беларусі, ды пацвярджае падтрыманне з боку ЗША беларускага народу. Калі ж дакумент набудзе моц, распавядзе Ярослаў Сцешак. Прымаючы акт аб дэмакратыі ў Беларусі, Кангрэс ЗША прызнае, што адважны народ Беларусі змагаецца супраць фальсіфікацыі выбараў, а таксама за сваю незалежнасць, заявіў аўтар закону кангрэсмен Крыс Сміт. Цяпер акт пайшоў на подпіс прэзідэнту Трампу, а потым Лукашенка будзе непрызнаным і нелегітымным кіраўніком Беларусі на заканадаўчым узроўні ЗША. Белорусы и США, спасибо вам большое за помощь в работе над переизданием акта о демократии в Беларуси, который позволит получить помощь для мирного народа и расширить санкции для пособников режима. Як тлумачыць у штабе Святланы Ціхановскай, прыняты акт аб дэмакратыі ў Беларусі ўзмацняе амерыканскую дапамогу грамадзянскай супольнасці, ды ўзмацняе санкцыі супраць рэжыму і ўсіх датычных да масавых рэпрэсіяў ды катаванняў. Сярод іншага, амерыканскія следчыя органы будуць шукаць і замарожваць грошы сям'і Лукашэнкі па ўсім свеце. Калі будуць высветленыя рознага кшталту шэрыя схемы, якія выкарыстоўвае там беларускі рэжым для падтрымання уласнай эканамічнай базы і задзейнічае інтарэсы не толькі Лукашенка і яго сям'і, але і прадпрымальнікаў, якія удзельнічаюць у такого кшталту схемах. В законе предусматривается также создание офиса по координации санкций в Госдепартаменте США. В соответствии с актом США предлагается разработать общую стратегию со странами ЕС, Великобританией и Канадой по усилению давления на власти Беларуси, чтобы приблизить страну к диалогу, разрешить кризис и провести новые выборы. Санкции – это ответ на грубое и жестокое насилие против белорусов со стороны режима. Уход Лукашенко равно прекращение санкций. А ў адказ на ранейшыя санкцыі еўразвязу Уладзімір Макей у апараце Лукашэнкі адказны за дыпламатыю сёння абвесціў пра свае санкцыі. Забарону на ўезд у Беларусь і Расію для шэрагу еўрапейскіх афіцыйных асобаў, абмежаванне дзейнасці ў Беларусі палітычных фондаў, а таксама шэрагу гуманітарных, адукацыйных і культурных праграмаў. У тым жа ключы ідзе і новая крымінальная справа ад Генпракуратуры аб стварэнні экстрэмісцкага фармавання і кіравання ім. Падазраваныя Святлана Ціхановская, Марыя Калеснікава, Павел Латушка ды іншыя чальцы координацыйнай рады транзиту улады. Яны нібыта спрабавалі захапіць уладу. Тех людей уже все равно нет смысла пугать. Я так понимаю, большинство из них, главных членов их все равно нет в стране. Это неправильно, несправедливо. И, собственно, они ничего такого не сделали, чтобы их по такой статье судить. Узурпатор делает, что хочет.
Новы артыкул супраць чальцоў каардынацыйнай рады такі ж беспадстаўны, як і папярэдні, аб закліках да шкоды нацыянальнай бяспецы, кажа Андрэй Ягораў. Рада заўжды была перамоўнай пляцоўкай і захоўвала дыстанцыю ад самаарганізаваных мірных пратэстаў. Гэта просто такая стратэгія запужвання не толькі сябраў Коордынацыйнага савету, але і астатніх. Вот глядзіце, яны тут выступілі наперад, а мы іх ўсіх ціснем, і там тое самае будзе з вами, толькі пачакайце часу і дабяремся і да вас. Таксама сярод падазраваных Алексей Лявончык, сузаснавальнік ініцыятывы Buy Help, якая збірае ахвяраванні для беларусаў, пацярпелых ад рэпрэсіяў. Ярослаў Сцешык, Белсат. Стрэліў ва ўпор. Удзельніка мірнага пратэсту Александра Тарайкоўскага забіў 27-гадовы баец спецпадраздзялення «Алмаз» Мікіта Каровін. Да такой высновы на падставе ўласнага расследавання прыйшоў чалец грамадзянскай ініцыятывы «Беларускі народны трыбунал», былы намеснік камандзіра баявой группы «Алмаз» Игорь Макар. Из документов скорой помощи четко усматривается, что Александр Тарайковский умер насильственной смертью. Дословно пулевое ранение в грудь, в область сердца. На что дело не возбудили. Ответили, что идет проверка. Максимальный срок проверки 3 месяца. Пришлось выждать данный срок, но в последние дни пришел ответ, что проверка приостановлена. Александр Тарайкоўскі першы забіты ўдзельнік пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. У яго стрэлілі ў ноч з 9 на 10 жніўня ў Менску ля станцыі метро Пушкінская. Паводле версіі МУС, Тарайкоўскі падарваўся на самаробнай выбухоўцы, якую хацеў кінуць у сілавікоў. Але на відэа, што трапілі да Беларускага народнага трыбуналу, бачна, што Тарайкоўскі набліжаўся да байцоў спецпадраздзялення «Алмаз» з пустымі і паднятымі дагары рукамі. На месцы трагедыі беларусы зладзілі народны мемарыял, на зачыстку якога неаднаразова выпраўлялі камунальнікаў. Раней нас здзіўлялі штодзённыя адміністратыўныя судовыя паседжанні, а цяпер кожны дзень разгляды ў крымінальных справах. Пра жорсткасць беларускай феміды Дыяна Радкевіч. Мне некалькі разоў пагражалі расстрэлам у выпадку, калі я не пачну сведчыць супраць сябе альбо іншых людзей. Я адмовілася. Гэта частка апошняй прамовы Вольгі Класкоўскай на судзе, якую сёння на 2 гады пазбавілі волі за перакрыццё дарогі ў Менску. Тады з адным з кіроўцаў адбылася сутычка. Не нарушайте порядок в зале судебного заседания. Господи, она просто чудо. 2 хлопцаў, таксама фігурантаў гэтай справы, вызвалілі з-пад варты. Тры гады абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу атрымаў непоўнагадовы Максім Бабіч. 2,5 гады таксама хатняй хіміі далі Артуру Булаўскаму. 5 пацярпелых, якія фігуруюць у справе, не мелі прэтэнзіяў. Ну, честно, первые пару дней было непривычно. Так вон с нашим есть. А потом, так сказать, что освоился, там рассказали, что зачем и почему. Таксама ў Менску 79-гадовая Ларыса Соус, вядомая між іншым тым, што перажыла Галакост, атрымала сёння 810 рублёў штрафу. Яе затрымалі 6 снежня падчас нядзельнага маршу, калі жанчына шпацыравала. Зазвычай Ларыса ходзіць на маршы пенсіянераў. Моя пенсия 590 рублей. Вот и посчитайте, почти 1,5 моих пенсий. Ну что, придется ужаться немножко, ну ради бога. Им так надо, пусть подавятся. Все. У шпіталь з каронавірусам трапіў палітзняволены Кірыл Паўлавец, таму суд пераносіцца на студзень. Мужчыну затрымалі 4 кастрычніка пасля традыцыйнага нядзельнага маршу. Вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак. У Кірыла 2 дзяцей 2 і 4 гадоў. Не дбаюць і пра здароўе Вікторыі Крэпскай з Менску, якую учора пакаралі 25 сотнямі арышту, не беручы пад увагу эпілепсіі. Пры затрыманні ў жанчыны здарыўся чарговы прыступ. Дыяна Радкевіч, Белсат.
Студэнты пацярпелыя за ўдзел у мірных акцыях пратэсту прыцягваюць змагацца за свае правы. Сёння ў судзе Маскоўскага раёну Мінску прайшлі папярэднія слуханні пра грамадзянскай справе студэнткі факультэта журналістыкі БДУ Паліны Пракапені. Яна спрабуе аспрэчыць неабгрунтаваную вымову за ўдзел у страйку 26 кастрычніка. Працягне Ігор Станкевіч. 26 кастрычніка на прыступках факультэту журналістыкі студэнты ладзяць акцыю салідарнасці са страйкоўцамі. Сярод іх студэнтка 3-го курсу Паліна Пракапеня. Очень много рабочих, которые рискуют своей работой, рискуют заработной платой. И мы, как студенты, у меня был такой порыв, что я должна как-то выразить свою солидарность. Напярэдадні Паліна напісала заяўку ў дэканат, што будзе адсутнічаць у гэты дзень на занятках. Аднак кіраўніцтва журфаку абвесціла ёй ды іншым студэнтам вымову, нібыта за арганізацыю несанкцыянаванай акцыі. Неправильно составлены документы. То есть у нас должны были попросить объяснительную. Объяснительную у нас не просили, а сразу составили акт, что мы отказались от дачи объяснительной. Но мы не отказывались, у нас их просто никто не просил. Дзве вымовы і студэнтку адлічаць з факультэту. Таму яна звярнулася ў суд, каб адмяніць пагнанне. Падтрымаць дзяўчыну прыйшла выкладчыца філалагічнага факультэту. В целом было видно, что руководство факультета не лояльно к этой ситуации, а имеет уже свое четкое мнение. Прозвучали такие слова, опять-таки, как зомбированность, манипуляция мнением. Я считаю, что это не то, о чем следует говорить, тем более в суде. Наступнае паседжанне адбудзецца 14 студзеня, а на мінулым тыдні за аднаўленне ў ВНУ у судах змагаліся студэнты БНТУ. Іх адлічылі за ўдзел у мірных акцыях супраць гвалту і за справядлівыя выбары. За мінулыя месяцы па ўсёй краіне студэнты правялі дзесяткі мірных акцыяў. З розных ВНУ былі адлічаныя прыблізна 300 студэнтаў. Ігор Станкевіч, Белсат. Навучаць ці прымусяць дзяржаву любіць. Беларускі звяз афіцэраў прапанаваў вярнуць у школы кіраўнікоў вайскова-патрыятычнага выхавання. У школах ужо ёсць вайсковае рыхтаванне. Чаго ж яшчэ не стае? Якіх патрыётаў намагаюцца выхаваць улады? Высвятляла Хрысціна Чарняўская. Прапанову ўзмацняць патрыятызм моладзі Лукашенка агучваў неаднойчы. На хвалі мірных пратэстаў пасля выбараў гэтая тэма паўстала ізноў. Яшчэ ў лістападзе ён абмяркоўваў неабходнасць ліквідаваць прабелы ў патрыятычным выхаванні з міністрам абароны Віктарам Хрэніным. Цяпер жа пра магчымасць ваенна-патрыятычнага выхавання ў школах заявіў старшыня Беларускага саюзу афіцэраў Сергей Бобрыкаў, нягледзячы на тое, што ў старэйшых класах вайсковая падрыхтоўка выкладаецца. Дзеці вельмі моцна загружаныя. Не хапае часу нават на тыя прадметы, якія ёсць. І гэтую праграму выкласці ўжо робіцца часам праблемай. І дадаваць нейкі прадмет, то трэба разважаць, наколькі ён сапраўды патрэбны. А ў сённяшняй сітуацыі нейкая ваенная накіраванасць, гэта ўвогуле, мне здаецца, вяртанне назад і вельмі далёка назад і не ў лепшыя гістарычныя прыклады. Настаўнікі, якія пагадзіліся паразмаўляць з намі на ўмовах ананімнасці, не ўхваляюць магчымага новаўвядзення з прычыны ўжо існага ідэалагічнага ціску ды пільнай увагі да такіх прадметаў, як беларуская мова, літаратура і гісторыя. Наш суразмоўца зазначае, што і дзеці няmoцна паддаюцца прадзяржаўнаму патрыятычнаму выхаванню. Калі дзецям кажуць, што сталінскіх рэпрэсій не існавала і што наша гісторыя пачынаецца з 20-го стагоддзя, то які тут можа быць патрыятызм? Але тое, што робіцца ў школе, мне здаецца, падштурхоўвае дзяцей з таго боку, што яны ідуць наадварот. Вось гэты пратэст іхні, яны чуюць нейкую інфармацыю, якую яны абсалютна не ўспрымаюць і шукаюць іншыя доказы, што было па-іншаму, і так прыходзяць да беларушчыны. Мы ж запыталі на вуліцах Менску, як людзі ставяцца да ідэі ваенна-патрыятычнага выхавання ў школах. Военная тематика не должна в школе никак подниматься, кроме как в контексте нашей истории. Но любовь к родине, да. Если у определенных детей есть к этому тяга, то на это нужно обратить внимание. А если у кого-то нету к этой тяге, ему это заставлять делать не нужно. Дети должны все знать. Историю свою, как это все создавалось, мирное небо, как получилось над землей. На думку палітычнага аглядальніка Александра Класкоўскага, захады ўладаў для выхавання моладзі паводле савецкай схемы ўжо даўно не адпавядаюць узроўню развіцця беларускага грамадства. Варта
выхоўваць грамадзян сваёй краіны, свядомых грамадзян, якія ведаюць гісторыю, ведаюць свае правы. І тады яны, калі спатрэбіцца, яны будуць свядома абараняць сваю радзіму. Не таму, што у ваенкамат прызвалі, і калі не прыйдзеш, то цябе будуць судзіць, а таму, што гэта радзіма дае правы, дае свабоды, дае магчымасць самарэалізацыі. Укладанне грошаў у відавочна састарэлыя метады выхавання патрыятызму, падкрэсліва адмыслоўца, кажа пра тое, што ўлады так і не навучыліся прымяняць больш тонкія механізмы ў камунікацыі з грамадствам. Хрысціна Чарняўская, Белсат. З учора на сёння была самая даўгая ноч, але ўжо цяпер светлавы дзень пачне павялічвацца. Загляне сонца і ў наша ваконца. З пажаданнямі ўсяго найлепшага развітваюся з гаспадарствам. Беражыце сябе.